Баю-бай, баю-бай. Слушай, Топа, Ямальня чутно. Нова машина. А це ні. вельмі гучная. Ти ще не чула, як працює моя старая машина? Дар-дар-дар-дар-дар-дар-дар. Топа, Добрый вечер, сябры. вітаем, Бусь. О, проходь, сябр, уладковайся. Я тобі новую машину покажу. Новую? Ага. Так, Янка, подсунься, коли ласка. Ти все равно машинами не цікавишся. Розклала тут свої ляльки. У меня одна лялька. А тая что под сурветкой? А, вонь, кольки место займає. Под сурветкой мою. А чиє? Що там? Я думала, твой гараж. О, який гараж. Цікавенько. Що там такое? А давай поглядим. Уже нельзя чапать, коли не наши цацки. Опа! О, сюрприз! Цукерки! Для нас? А для кого ще, дівачка? А чому ніхто з дорослих не попередив? Хто ж про сюрприз попереджує? Ну, ти, Янка, сказала. Сюрприз повинен быть нечаканным, раптовным. Правильно, Буслик. О, Буслик хоч і малий, але розбирається у сюрпризах. Цікаво. Хто ж приготував для нас такі солодкі подарунки? Ой, ці не все ровно хто. А ми з тобою Топа гуляли і не здогадувалися, що побач під сурветкою сюрприз. Ага. Я думав, що ти ляльку накрила. А я, що ти там машинку сховав, бицем у гаражі. А тут цукерки. Чудовно. Что ж, сябры, за справу. Давайте частовать. Почекай, треба поділити поровну. Что ж, полічим кольки цукерок. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. О, их 10. А 10 на 3 не ділиться. А я поделю. Не хвалюйтесь. Як? Легко. Ти моцна у математиці, Топа? Ого, я ще які моцний. Так, заплющите в очі, а ліпш одверніться на хвилинку. Заплющила. Угу. Але я не розумію, як ти поділиш 10 на 3 ровні частки. Так, Буслик, ось так. Так, ось. Так, і ось. Так. Так. О, а это мне. Все, готово? Зерните. А, мені і Буслику по 3, а собі 4 цукерки узяв. Гэта поровну, Топа. Ну, коли усім по 3, то одна застанеться. Не пропадать же ее. Я з'їм. Так решаються складані задачі. Не, Буслик, не так. Тільки Топа так рішає на свою користь. О, неужо ти хочеш викинуть лишню цукерку? Невідомо. Я лічу, що 4-ю цукерку треба дати Буслику, бо ён самий маленький. Ой, ні-ні, дякую, але мені ніяк няёмко її брать. Вось бачиш, Янка, Буслику няёмко, ён адмаўляецца. Я возьму, мне вельмі ёмко. Хутенько з'ем і з прачцай конец. Будзе у кожнага по 3 цукерки. Гэта несумленна. А давай, Топа, пропонуем 4-ю цукерку Яне. Яна ж дзяўчынка. Ну, ведаеце, зараз дзяўчынкі такія бойкія жвавыя, што ні ў чым не саступаюць хлопчыкам.
Толькі ў казках засталіся сціплыя і слабыя дзяўчыны. Хопіць! Не збіраюся больш слухаць твае разважанні, Топа. О, Бослік, вось бачыш, я ж казаў. Лішнюю цукерку мы падзелім на 3 часткі. Тады нікому не будзе крыўдна. Справядліва. Ага, справядліва. О, цвёрдая якая. Напэўна, ледзянец. Такую цукерку не разламаць, не разрэзаць. Нельга. Ой. Што ж рабіць? А давайте пакінем яе рысе. Малайчына, Бослік, цудоўная ідэя. Толькі не адну пакінем рысе, а раздзелім цукеркі на 4 часткі. Придумали! Нам тады менш застанецца. Не будь такім прагным, Топа. Памятаеш, калі Рыся выйграла ў конкурсе пячэння? З намі пароўну падзялілася. Эх, з'елі б самі цукеркі. Рыся бы не ведала б. Не умееце вы карыстацца сюрпрызам. Я падзяліла. Зірніце. Але ізноў 2 лішнія засталіся. Усяго па 2 цукерачкі. Так? Ого! І 2 нічыйныя. Нічыйныя магу забраць, каб больш не спрачацца. Мне здаецца, што так не зусім правільна. Вядома, Бослік, нам па 2, а Топу 4. А што ж рабіць, калі 10 цукерак не дзеляцца пароўну? Ні на 3 часткі, ні на 4. О, прыдумала. Вось што мы зробім. Ой, мне ўжо страшна. Уяўляю, што ты прыдумала. Мы пакінем па цукерачцы кожнаму з дарослых. Машы, дзядулі, Тимофею, Костцы і Надзейцы. О, як ім будзе прыемна. Які жах, жах! Колькі ж нам застанецца? Ім будзе так прыемна, Бослік, бо, відаць, гэта хтосьці з іх пакінуў для нас сюрпрыз з цукеркамі, а мы падзелімся з імі. Выдатная ідэя, Яначка. Падлічыў! Калі ўсім з гэтага гіганцкага натоўпу пакінуць па адной цукерцы, мне, Яне, Бусліку, Рысе, Машы, дзядулю, Тимофею, Костцы і Надзейцы 9 асоб, між іншым, то застаецца адна нічыйная цукерачка. Яна моя! І не будзем больш спрачацца. Не, гэта не пароўну. Ты забыўся пра нашу сяброўку Касю з Добраранка. Ой, мамачкі! Гэта канец. Кожнаму па адной цукерцы? Што за радасць? Усеагульнай радасці ад усіх нашых сяброў будзе вельмі шмат, Топа. У разы больш, чым ад 3 цукерак, якія б ты з'еў адным заходам. І зубы не забаляць. Салодкага лепш есці трошкі. І мне здаецца, што кожны, каго мы пачастуем, захоча ў адказ зрабіць для нас таксама нешта прыемнае. Безумоўна, Буслік. Ой, ну добра. Пераканалі. Кожнаму па цукерцы. І мультфільм. Давайте глядзець. Што ж, а зараз прыйшоў час рыхтавацца да адпачынку. Мыем тварыкі, чысцім зубкі і ў ложачках чакаем салодкія сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Чароўных вам сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні тень, сонны тень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай.
гаражі, спять машини в гаражі. Ти так само каля мами, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачання ти закривай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай.